Піротэхнічнае шоу, аналагаў якога не бачыла Беларусь. Так ацэньваюць арганізатары свята падарунак, які зрабіла Кітайская народная рэспубліка нашаму гораду да дня нараджэння. На працягу паўгадзіны магілёўчане і госці горада ўбачаць незвычайны відовішны феерверк. Флагі, сардэчкі, птушкі, вадаспады, надпісы. Гэта толькі частка сімвалаў, якія размалююць неба над Магілёвым падчас самага маштабнага феерверка краіны. Па словах спецыялістаў, якія будуць арганізоўваць феерверк, шоу будзе суправаджацца музычнымі кампазіцыямі і падзеліцца на некалькі частак. Першая будзе прысвечана Беларусі, другая – паднябёснай. Пляцоўкай запуску феерверку вызначана набережная Днепра каля парку атракцыёнаў. Прычым пускавая пляцоўка расцягнецца на 300 метраў, а выстралы будуць ладзіць такім чынам, што бачна іх будзе ў розных хутках абласнога цэнтра. Справа ў тым, што стрэлы будуць рознаўзроўневыя, а самыя моцныя дасягнуць вышыні нават у 150-200 метраў. Пачатак святочнага феерверка запланаваны ў 24 гадзіны 1 ліпеня. Звяртаем вашу увагу, што для бяспекі выставяць пасты ачаплення. Будзе перакрыты мост імя Яшына праз Днепр, парк атракцыёнаў і прылягаючую тэрыторыю каля Палаца вобласці. Уважліва стаўцеся да сваёй бяспекі і бяспекі іншых.